Бізнесоўцы з атачэння Лукашэнкі пастаўлялі ў Кітай больш курыных лапак, чымся Беларусь прадукавала. І наклікалі санкцыі на прыбытковы экспарт птушынага мяса ў Паднябесную. Схемы паставак з удзелам бізнесу Віктара Шэймана раскрыў беларускі расследавальніцкі цэнтр у партнёрстве з рабочым рухам. Пра курыныя лапкі і беларуска-кітайскі гандаль. Юлія Цельпук. Ужо 8 месяцаў на паўзе стаіць прыбытковы для Беларусі экспарт птушынага мяса і субпрадуктаў у Кітай. Чырвоную кнопку націснула кітайская мытня ў канцы мінулага года. Гэтае прыпыненне вынік запыту мытні Кітаю да Беларусі пра добраахвотнае спыненне экспарту. Прыпыненне вытворчасці будзе дзеяць да часу, пакуль заводы не завершаць неабходных работаў у ліквідацыі непаладак і не атрымаюць дазволу ад Кітаю на аднаўленне вытворчасці. Пад забарону потрапілі 11 з 13 акрэдытаваных птушкафабрык. Беларускі расследавальніцкі цэнтр даведаўся, што прычынаю сталіся тоны нелегальна увезеных у Кітай курыных лапак, делікатэсу кітайскай кухні. Беларускія птушкафабрыкі маюць ліцэнзіі на пастаўкі мясных субпрадуктаў у Кітай з 2020 года. Экспарт курыных лапак до 2023 года вырас у 6 разоў. Кітайская мытня выявіла, что Беларусь поставляет на 30-40% больше лапок, чем здольная вырабить. Проверка показала про то, что Беларусь, апрача своих лапок, поставляла у Китая еще и лапки из других краинов. До прикладу, там из Туреччины, наколькі я пам'ятаю, украинские куриные лапки так само продавались на территории Китая под выглядом белорусских. Гадавы аб'ём адгрузак курыных лапак складаў $250 мільярдаў. У гэтым бізнесе не абышлося без удзелу набліжаных да Лукашэнкі бізнесоўцаў-афшорнікаў. В ланцужках поставки, як з китайского боку, так, до прикладу, і з британского боку, тому що поставником була британська компанія, ми виявили людей, зв'язаних з Віктором Шейманом. Ми бачимо у наших розслідуваннях про те, що він протягує дзейнічаць в інтересах менавіта Александра Лукашенки. Кіраўнік рэжыму любіць падкрэсліваць, што Беларусь збліжаецца з Кітаем. Вы пригласили меня в свой дом. Я вам очень благодарен. Але бізнес – гэта бізнес. Кітайская мытня, праз якую праходзяць вялізныя аб'ёмы тавараў, у тым ліку шэрага паходжання, сур'ёзна ставіцца да харчоў з ветэрынарнымі сертыфікатамі. Предупреждение от ГТУ КНР – это очень серьезная мера. Ограничения должны действительно быть очень серьезными, просто потому что поток заявок, которые поступают в ГТУ КНР, огромен, и поэтому 8 месяцев – это действительно очень малый срок. Можно и на год затянуть, и на 2 затянуть. Здесь, собственно, это бюрократическая машина. Сі Цзіньпін на сустрэчы з Лукашэнкам не стане абмяркоўваць праблемы экспарту курыных лапак, кажа Алексей Чагадаев. Давядзецца чакаць і губляць сотні мільёнаў долараў на агульных правах. Што гэтым часам станецца з нішаю Беларусі на кітайскім рынку, якая складала 11% у экспорте птушки? Когда мы выходим на пространство чистого бизнеса, умри ты сегодня, а я завтра, здесь, конечно, никто никого ждать не будет. Поэтому здесь российские и казахские компании, которые также находятся ближе к границе, я думаю, уже начинают эту работу. Апісаная ў расследаванні БРЦ-схема – першы вядомы выпадак, калі лукашэнкаўскі бізнес падмануў Кітай. Аднаго з нешматлікіх стратэгічных партнёраў Беларусі, атрымаў рэпутацыйныя і эканамічныя страты. Юлія Цельпук, Белсат. Беларуская вёска знікае катастрафічнымі тэмпамі, насельніцтва імкліва скарачаецца. Сацыяльныя аб'екты, школа, дзіцячыя садкі, медпункты, крамы зачыняюцца. Сёння Лукашенка згадзіў чарговы паказальны разнос чыноўнікам і загадаў разабрацца з вясковымі крамамі ды стварыць камфортныя ўмовы для аграрыяў. За нарадою сачыў мой калега Валера Руселік. Ці пачуў ён там штосьці новае? Ну, нарэшце, праз 31 год аднаасобнага кіравання краінаю заўважыў такі праблему простага люду на сяле, з якога, дарэчы, сам калісьці выйшаў. Аказваецца, у вёсках па ўсёй краіне зачыняюцца крамы, а ў тых, што яшчэ неяк працуюць, асартымент зусім ніякі, а часам і наагул пратэрмінаваны. А аўталаўкі і наагул ездзяць паводле нязручнага графіку. Не менш як прынцыповую размовую дыктатар назваў сённяшнюю нараду ў пытаннях эфектыўнасці сістэмы гандлю, перадусім на сяле, і адразу ж абсалютна прынцыпова вызначыў вінаватых. Ответственность за обслуживание населения лежит на местных органах власти.
Вы, как никто, знаете, что происходит в регионах и обязаны организовать торговлю в районах так, чтобы не было никаких нареканий. Слушайте, это всегда была задачей райкому партии, райисполкому. Пры гэтым паводле Лукашэнкі Белкаапсаюз, які летась валодаў чвэрцю вясковых крамаў, незважаючы на падтрыманне з дзяржаўнага бюджэту, працягвае працаваць у мінус. За год колькасць ягоных пунктаў скарацілася на 2%, а страты сягнулі 33 мільёнаў рублёў. Тут некалькі прычын. Першая прычына, што мала жыхароў і эканамічна невыгадна. Там цяжка чалавеку зарабіць у вясковай краме, дзе мала жыхароў і малы абарот. А калі ездзіце ў тылаўкі, тут таксама праблема ў тым, што асартымент нізкі. Дарэчы, прапагандысты пахваліліся, што нарада доўжылася ажно 2 гадзіны і 35 хвілінаў. Што, праўда, акрамя гандлю ў вёсках, абмяркоўвалі таксама сітуацыю на палях. І сапраўды, што там тыя вёскі абмяркоўваць? Рашэнне праблемы на паверхні. Трэба ўсяго толькі пабудаваць ці адрамантаваць крамы, знайсці туды прадаўцоў і завесці ўвесь патрэбны асартымент. Не можаш сам, знайдзі таго, хто гэта зробіць за цябе. В небольшие деревни, пусть даже не перспективные, следует привлечь торговые сети для обслуживания населения. Надо обеспечить баланс. Строишь прибыльный бизнес в столице и других крупных городах, возьми на себя социальную ответственность по обслуживанию потребителя на селе. Тем более, что проблемных районов не так уж много. Дарэчы, не так ужо і шмат, гэта, калі чытаць анонс сённяшняй нарады, дзясяткі тысяч населеных пунктаў па ўсёй краіне. І вось гэтае перакладванне адказнасці за тое, чаму сам не даеш рады, у нашай краіне куды ні плюнь. Банкам на баланс аддаюць стратныя прадпрыемствы. ІПшнікаў абавязваюць адрамантаваць ходнікі і паставіць светлафор перад арандаваным памяшканнем. Цяпер вось на гандлёвыя сеткі павесяць крамы ў бязлюдных вёсках. Нейкая ўжо не сацыяльная дзяржава атрымліваецца, а дзяржава сацыяльнай нагрузкі. Часу на стварэнне эфектыўнай сістэмы гандлю па краіне і найперш на сяле Лукашенка даў чыноўнікам да 1 студзеня, што, праўда, якога года не ўдакладніў. Валер Руселік, Белсат. І да іншых тэмаў. На вайне ва ўкраіне загінуў беларускі добраахвотнік з пазыўным «Месяц». Да сілаў ЗСУ ён далучыўся ў 2023 годзе. Спачатку «Месяц» служыў на пазіцыі баявога медыка, потым перавёўся ў роту агнявой падтрымкі, быў таксама сапёрам. З 2024 года беларус ваяваў у мінамётным разліку. Наш суайчыннік загінуў 19 жніўня, выконваючы баявое заданне. Зусім нядаўна ваяр стаўся бацькам. І вяртаемся да падзеяў у нашай краіне. Беларусі выявілі чарговы факт сістэмнай карупцыі. Сілавікі затрымалі топ-менеджара буйнога дзяржаўнага прадпрыемства, якога не паведамляецца. Адзінае вядома, што яно вырабляе прадукцыю для аўтамабільных вытворцаў Беларусі і блізкага замежжа. В 2021 году сотрудниками ГУБОПК с поличным при получении взятки задерживался один из руководителей указанного предприятия. Назначенный на вакантную должность его заместитель продолжил противоправную деятельность предшественника, рассчитывая, что предпринятые им меры конспирации помогут избежать ответственности. Однако отключение мобильных телефонов, обсуждение преступных планов и получение взяток за пределами республики не помогло. Паводле сілавікоў сума хабараў, цытата, «мільёны расійскіх рублёў». На месцы жыхарства затрыманага знайшлі і сканфіскавалі грошы ды каштоўныя рэчы. Мужчыну пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі. Тым часам у Менску пачаўся завочны суд над саўладальнікам кампаніі «Варгеймінг» Мікалаем Кацалапавым. Яшчэ ў студзені 2023-го рэжым унёс яго ў гэтак званы спіс тэрарыстаў. Прадпрымальніку інкрымінуюць парушэнне 2 артыкулаў крымінальнага кодексу: фінансаванне экстрэміскай і тэрарыстычнай дзейнасці. Напярэдадні прапагандысты паведамлялі, што Кацалапаў нібыта зрабіў дзясяткі пераводаў у крыптавалюце на сотні тысяч долараў у розныя экстрэміскія ініцыятывы. І мы блізка тэмы мяжы. 15 асобаў, якія нелегальна прадавалі права льготнага праезду мяжы, выяўленыя ў пункту пропуску Берасці. Пра гэта паведаміў памежны камітэт Беларусі. Паводле ведомства, парушальнікам вынеслі афіцыйныя папярэджанні і прызначылі штрафы. Практыка, калі
Тыя, хто мае першынство пераходу мяжы, прадаюць сваё месца, пашырылася пасля з'яўлення вялізных чэргаў на ўезд Украіны і развязу. Права прыярытэтнага перасячэння мяжы маюць наступныя катэгорыі грамадзянаў: асобы з інваліднасцю, асобы з дзецьмі да 3 гадоў і дзецьмі з інваліднасцю да 18 гадоў, а таксама матацыклісты. Паводле інфармацыі з чату, пры мінанні мяжы усе гэтыя катэгорыі грамадзянаў прапаноўвалі свае паслугі, ствараючы тым самым яшчэ большую чаргу. У адказ на сітуацыю з 22 жніўня падаткавая інспекцыя ўвяла татальны кантроль на мяжы. Паводле памежнага камітэта на 16-ю гадзіну сёння ўезду з Беларусі ў Польшчу чакалі 4340 аўтаў. У Літву на абодвух адкрытых пунктах пропуску 470, а ў Латвію 110 аўтамабіляў. На палях і ў лугах Беларусі можна назіраць відовішную карціну. Буслы гуртуюцца ў вялікія зграі, так званыя бусліныя школы. Велічныя птушкі трэнуюць палёт, кружляюць у небе і рыхтуюцца да далёкай дарогі. У сацыяльных сетках публікуюць відэа, як буслы збіраюцца на зімоўку ў цёплыя краіны. Запрашаю разам паглядзець гэтыя кадры.